Всем привет! Но вас еще пока нет. Как я заговорил рифмами. Как вам? Как вам? Вот, стрим белорусского урбаниста. Сейчас я пораскидываю по социальным сетям. Или как говорят. А кто-то еще смотрит, кто-то даже уже лайк поставил. Или как говорят в одном месте. Электронным сетям. Сейчас я пораскидываю. Так, я сподіваюся. Так, демонстрация экрана немая. Блин. Сраная хрень. Простите за мою ругань. Вось. Так, все. Вітаю, Артем Сакаловскі. Дзякуй, што хтосьці ўжо заходзіць. Больш за тое, ўжо 4 падабайкі, нічаго сабе. Вы ўжо тут. Вось. Зараз я яшчэ прапошчу на Twitter, што я сёння раблю стрым. Прабачце, што не вельмі падрыхтаваны прэв'ю. Мягка кажучы, што ўвогуле сёння няма госці тэматыкі, але крыху трэба прыпыніцца і падумаць аба ўсім, у тым ліку вітаю, каханыя, у тым ліку о гэтым блоге. Вітаю МЗХ, вельмі добрыя навіны, што хоць неяк будуць будаваць адгалінаванне на той раён, дзе не было трамваю. Цудоўныя навіны, у якія я нават і не верыў. Вось. Пра што я хачу з вамі паразмаўляць сёння? Ну, калі шчыра, ведаеце, апошнім часам я крыху стаў выгараць наконт урбаністыкі, гэта першае. Па-другое, што раней у мяне быў такі фармат, што я часам рабіў ролікі пра урбаністыку, а часам ездзіў па гарадам Беларусі і распавядаў пра Беларусь. У выніку абставін, па-першае, пачалася рэвалюцыя, мне не было часу ездзіць па гарадах Беларусі, тады даволі доўга не было ролікаў. Потым, як вы ведаеце, я паехаў за мяжу. І калі я пачаў рабіць ролікі пра Кіеў, пра Варшаву, пра Польшчу, я заўважыў, што іх не так глядзяць, як беларускія гарады, таму што беларускі урбаніст расказваюць пра замежныя гарады, мы лепей Арэл і Рэшку паглядзім, ці штосьці такое, ці Варламова, ці Гершмана. Вось. Я тады вырашыў перайсці на беларускую мову. Я да гэтага вельмі хацеў, але лічу, што ў мяне даволі вузкая галіна, і так урбаністыкі не хацеў завужаць гэтую галіну. Але я зразумеў, што я беларускі урбаніст, так, раблю на рускай мове нейкія агляды замежных гарадоў. Вось. І у чым справа? Думаю, калі я буду рабіць ролікі па-беларускаму, то будзе ўжо мая фіксіраваная ніша нейкая, дзе я змагу развівацца. Але апошнім часам я з снежня раблю ролікі тыдзень, раз у тыдзень, роўнымі хвіліна ў хвіліну, не збіваясь з графіка. Раблю шмат ролікаў, я лічу, яны даволі цікавыя. Доўгі час расла якасць, потым у мяне пагоршыўся ў тэлефоне гук вельмі моцна. Потым былі такія абставіны, што я мог мантаваць толькі з тэлефона. Болей за той, я доўгі час не меў нават часу і месца і жыў у хосталах, але ролікі выходзілі.
Ось, пишуць, Киев вылучыў на хуткаснага трамвая мільярд. Трамвая мільярд. Так. Ну, ведаеце, ва ўкраіне ў некаторых гарадах уладу захапілі папулісты. І як бы да Клічко не ставіліся, але ён вельмі непрафесійны ў урбаністыкі і чамусьці не запрашае нейкіх да сабе людзей у гэтай галіне, у транспартнай, урбаністычнай, і ўсё робіць як заўсёды, на жаль. Вось. Ну, вось, бачыце, апошні нармальны ролік па праглядам гэта быў агляд кіеўскага хуткаснага трамвая. Всё, далей пайшло ўсё ў дупу. У прамым сэнсе слова з роліка ў ролік падаюць агляды. Больш за тое, зараз праглядаў менш, чым на тых роліках, якія я рабіў год таму. Вось, не ў сэнсе, там зараз даволі шмат праглядаў, таму што ўжо час прайшоў, а прыкладна па хуткасці таго, як набіраюць прагляды. Я не ганюся за праглядамі, але ведаеце, канешне, крыху сумна, калі ты штосьці робіш, а ніхто амаль не глядзіць. Вось, і робіш, ну, я ж не атрымліваю нейкі заробак ці што. Вось, тут яшчэ такая сітуацыя, што я пачаў змагацца з таталітарным культам, з якога я выйшаў. Я зрабіў даволі, я лічу, цікавы ролік на беларускам урбанісце, але ў мяне ёсць другі канал, у якім я цяпер раблю даволі часта ролікі наконт таталітарнага культа. Больш за тое, мы зараз аб'ядналі з іншымі крупнымі блогерамі ў гэтай галіне, у галіне таталітарнага культа Святак Єгови, і я зараз там пішу артыкулы. Вось, і з'явілася такая сітуацыя, калі даволі часта бывае, не скажу не заўсёды, раз по раз у мяне бывае так, што я раблю ролік ужо таму, што трэба, таму што калі я перастану рабіць рэгулярна ролікі, то я здуюсь. І вось, калі я раблю з-пад палкі, магчыма, вы гэта заўважваеце. Я вельмі люблю гэтую справу, вельмі моцна люблю. Так, не, мне ўжо $6 я зарабіў. Так, я зарабіў $6 на гэтай справе. Я ўжо вельмі багаты чалавек. Не глядзіце, што я так аброс, у нас у Польшы зачынілі фрызерскі, сырульні зачынілі, таму што ковід і нельга стрыжць бороду і галаву. Вось, цяпер... А я, як чалавек цывілізацыі, я не магу сам сабе там стрыж ніяк. Вось. Так. 8 чалавек глядзіць, даволі шмат. У Кличко в команде есть человек Густерев с Луганской, чистый коррупционер по перекладке асфальта, установке заборов, столбиков. Так. Даволі не шмат все добра з Украіны, і ведаеце, проста, але лепш, чым у Беларусі, там ужо хоць штосьці рухаецца ў адрозненні ад нас. Вось. Пра што я кажу, што, разумееце, я крыху не разумею, што рабіць далей, таму што хочацца развівацца, у мяне крыху ёсць часа для таго, каб развівацца. Я пачаў зноў стрымы запрашаць гасцей. Я бачу, што гэты фармат цікавы, але яно так вось ідзе, прыкладна роўна па праглядам. Потым я перайшоў на мову, пачаліся крыху часам адукацыйныя ролікі. Нейкія глядзяць, а бывае, што і ввогуле не глядзяць. То бок, кожны раз я гляджу, што глядзяць менш, чым было. Я ўжо не ведаю, што рабіць, калі шчыра. Зараз я проста запісваў, што хацеў сказаць. Вось, падзенне цікавасці. Я думаю, што рабіць, таму што ў мяне ў галаве ёсць канструкцыі даволі цудоўных ролікаў. Але яны настолькі я максімалістычна да іх стаўлюся, што на іх стварэнне трэба не адзін дзень, не проста прыйшоў, паснімаў, пабалтаў. Зараз выглядае мае ролікі даволі непрафесіянальна. Даволі яны ўпалі ў якасці, я скажу шчыра. Вось. Я хочу рабіць больш прафесійна, але я, бачыце, адначасова і каб рэгулярнасць не падала. То бок, ці я вось што прапановую. Я магу зрабіць так, два ёсць добрых выхады. Ёсць адзін выхад.
Слухайте, вы хотите, каб яшчэ ковід год ці два быў? Я ўжо задаўбаўся ад ковіда. Я лепей буду так званыя наморднікі. Гэта масачкі, а не наморднікі, таму што у мяне твара не морда, напрыклад. Так, я буду лепей насіць, і я буду лепей дезінфіксаваць рукі, чым потом яшчэ некалькі год у нас будзе губляцца турызм, у нас будзе губляцца ўся эканоміка і гэтак далей. І весь свет будзе сядзець па дамах. Ну навошта? Вось. Добра. Давайте по урбаністыкі. Ёсць два выхады. Ёсць два выхады, якія я маю сабе на ўвазе. Ці раз на тыдзень рабіць такія ролікі часцей за ўсё. Вось, у сэнсе галава, ззаді мур ці фотаздымкі, і я штосьці распавядаю. Гэта даволі проста у вытворчасці такія ролікі, даволі простыя, і яны адукаваны. Ну, тыпы а-ля Максим Кас і падобнае. Ёсць раз на месяц ці два я раблю ці ролик пра нейкі горад, ці пра нейкую з'яву, ці пра нейкае штосьці, але добра з таймлапсамі, з пералівамі, з тым, як я распавядаю, што ролікі, якія не студыйныя, раз на месяц, два раза на месяц. Але раз на тыдзень будуць простыя ролікі, дзе я вось сижу на белай сцяне. Тады што будзе? Тады і больш вы даведаецеся, і мне будзе легчэй. І магчыма, будзе шмат больш тэм, якія людзям будуць падабацца, якія смогу распавесці. І ролікі ўжо, якія на вуліцы здымаюцца, яны будуць лепей. Не проста, я мог пра гэты вакзал, напрыклад, цэлы фільм зняць цікава, пра гісторыю яго, пра то, як там, ведаеце, там актор адзін загінуў на вакзале, якія там фільмы здымалі. Напрыклад, я мог зняць там пра рэканструкцыю, пра гісторыю, яшчэ штось. А я пахадзіў проста вакол вакзала і наздымаў. Камусьці падабаецца, мне не падабаецца, напрыклад. Я гляджу, людзі менш глядзяць, таму што я такой, у аўторак трэба рабіць ролік. А ролікі рабіць трэба, то чаму? Таму што калі ты не робіш рэгулярна, прыкладна ў той же атрезак часу, то пачынае YouTube табе проста не бачыць вогуле. Ад слова вогуле. Вось неяк так. Ёсць тут все про Киев і Украіну. Хто з Беларусі і вогуле, хто глядзіць мяне, пішыце, калі ласка, я про Киев зараз адкажу. Про фармат, таму што я даволі сур'ёзную тэму абмяркоўваю. Ёсць яшчэ варыянт рабіць ролікі раз на 2 тыдні. Але я думаю, што гэта затармазіць развіццё каналу. Што рабіць раз на тыдзень, напрыклад, стрымы, яны заўсёды будуць, да? І часцей за ўсё на іх будуць госці. Будзем абмяркоўваць навіны, будзем абмяркоўваць урбаністыку. Ці будзем рабіць так? Чаму? Таму што, ну глядзіце, наконт разных фарматаў Александр піша, так? Гэта цікава, але кожны раз, кожны тыдзень прыдумляць і рэалізоўваць новы фармат чалавека таксама не хопіць столькі разнага, таму што акрамя працы, акрамя іншых рэчаў, то бок адзін дзень ты здымаеш штосьці, там да гэтага прыдумляеш, трэці мантуеш і гэтак далей. Ну то бок, ну у мяне даволі шмат маленькіх ролікаў, то бок і такія ёсць. Таму я кажу, што я думаю, што будзе першы варыянт, што я зараз буду рабіць фармат галава пакой, то есть вось я тут сижу і распавядаю пра штосьці. Нават пра беларускія гарады, таму што все-таки беларуская тэма цікавей, чым гарады Польшы, цікавей, чым гарады Украіны маім гледачам, наколькі я ведаю. Вось. А выязныя я буду рабіць ролікі больш рэдка, але метка. Таму што у меня зараз з'явіўся штатыў, я магу здымаць гіперлапсы і гэтак далей. Магу нейкія там проста пра іншыя гарады Польшы, пра тыпы архітэктуры і гэтак далей знаваць. Марк, моя абарона. А што за абарона?
Ангела. Так. Так. Глядите, просто я с вами раюсь чему? Тому что такая ситуація цікавая. Я пачаў даволі моцна выгараць. Вось. То бок, я нават перанёс стрым з госцем на наступны, каб з вами гэта абмеркаваць. Нет, я не згодзін з гэтым. Кальцавая ветка не патрэбна ў Мінску, увогуле не патрэбна. Гэта яна не была ніколі ні на якіх рабудабудаўнічых схемах, ніхто яе не разлічваў, гэта ўвогуле не лічыла за нармальную ідэю. А потым пад уплывам аднаго даволі вядомага прусака, вы ведаеце, пра каго я кажу, у нас адзін прусак у краіне, даволі чыстая краіна. Вось. Ён сказаў, што давайце зробім колавую дарогу, там нейкія транспартаперасадачныя вузлы, не патрэбна колавая дарога. Кажу, ну хаця бы пачаць яе. То бок гэта проста карга-культ маскоўскага метро. Это проста адразу бачна, што гэта след неадукаванага аўтакрата на нармальных гарадабудаўнічых схемах. А ён такі, ён ўлазіць у гарадабудаўнічыя тэмы, у любыя тэмы. Дурны чалавек, ён лічыць заўсёды, што паўсюль у яго ёсць сваё меркаванне, і яно правільна. А калі дурны чалавек дарываецца да ўлады, і, ведаеце, яму ніхто не мае слова супраць, то ўвогуле твараться жахлівыя рэчы. Вот. Вось пра асобы, дарэчы, дзякуй за думку. Я вось пра асобы не думаў. Я на Летова похож. Вот почему оборона. Все. Ну, да, громадянскую оборону я слухаю, конечно. В городах Украины и Беларуси не нужны станции метро, как в Москве, где-то по 20 станций. Делайте трамвай. Так, трамвай потребен. Это патрэбны вылучаны хуткасны від транспарту, які можна хутка маштабаваць па ўсяму гораду, а не рабіць цэлае пакаленне жыхара Менску, рабіць одну ветку. Ну гэта, блин. Вось. Глядзіце, давайте зараз крышачку па навінам пройдземся. Правда, я іх не записываў. Якія навіны? Навіны такія, што зараз зноў скарачаецца грамадскі транспарт. Скарачацца ён будзе проста ўсё, они нарэжуць яго ўжо які раз і будуць рэзаць усё, акрамя метро, таму што аднаму прусаку падарылі жэтон на метрапалітэн, там гэты безлімітны. Вось, картку метрапалітэна. Усім яму падабаецца метрапалітэн, а ўсё іншае сакрашаюць. Краіна рухаецца да эканамічнага дэфолту, так, да эканамічнага калапсу, таму зараз не будуе метрабуд пераходзіць на 4-днёвку. Што далей? Рынак нерухомасці амаль знік, я лічу дакладна. Вось, я не ведаю, якія могуць быць навіны нават. Ну, у маім горадзе, на жаль, тое, што я змагаўся супер шматпавярховіка, яго пачалі будаваць, таму што зразумелі, што зараз грамадзяне будуць пужацца сказаць нешта, таму што ў рэгіёнах проста жах нейкі адбываецца. Вось, ну, дарэчы, проста там такое месца, што там заўсёды будуць кліенты набываць кватэры. Вось, там для сваіх будавалі. Вось. Ну так, Беларусь ВС. Ну так, магчыма. Даволі цікавая ідэя. Вось. Бачыце, людзі з іншых краін абажаюць беларускую мову. Людзі з іншых краін таксама вывучаюць мову, гавараць на ёй. Гэта проста цудоўна. Я бачу, вось проста людзі з чата, вы цудоўныя. Так, ну я думаю, гэта Андрэй Медведзеў проста ўжо дабіў чыгуначны вакзал. Даволі добрая навіна, канешне ж. Мне вельмі падабаецца гэтае месца. Самае
найбольшае, што мне падабаецца ў рэчысе, акрамя набережнай, гэта вакзал. Заўсёды прыемна адтуль з'язджаць было. Вось так вось рэчыса. Калі хто глядзіць рэчысы, я вельмі рад, што я з'ехаў з гэтага гораду. Вось. Я хочу зняць розныя ролікі, у меня ёсць ідэі, напрыклад, зняць наконт тыпаў архітэктуры. Проста я жыву ў такім горадзе, дзе ёсць усе тыпы архітэктуры. Нават тут у Польшу прасачылася архітэктура аграмадэрна і лужкоўскага калгасу. Крыху. Не, ёсць некалькі будынкаў. Вось. Неяк так. Давайте, мабыць, апошнюю палову стрыма мы с вами памяркоўвалі гэтую праблему. Давайте апошнюю палову стрыма мы с вами просто вы позадаеце нейкія пытанні, таму што мяне стабільна зараз глядзіць 8 чалавек. І я на іх падказваю, с вами нейкія тэмы паабмяркоўваю. Пишите, я чекаю. А у нас в Украине, как всякие тупые политики в Киеве, хотят вернуться к верхушке 2004 срезали трамвай на 2000... 30 улица в Днепре, бывший мэр хвастается, что убрал приоритет трамвая. Ну, а не, зараз гэта ці не, таму што я лічу, што... канал про сведкаў Яговы, зараз я дам спасылачку, секунду. Секундочку. Глядзіце, я чуў, што ў Днепрапетроўскі новыя тэатры закупілі. Робяць у Днепре. Мабыць, я штосьці пераблытаў, гэта пра другі горад. Я так бачу, што шмат украінскіх гарадоў пачало развівацца. Ой. Дарэчы, сёння колькасць падпісантаў на маім канале пра секту сведкаў Яговы перабольшыла 200 чалавек. Ну, калі лічыць, што я зусім нядаўна пачаў рабіць гэты канал. Вось, пераходзіце па спасылачкі. Так. Апошняе гэта паследняе, астатняе. Не ведаю, як па-украінскі. Честно, я с тобой познакомился из-за преследования твоего, поэтому про тебя очень мало знаю. Расскажи немножко о себе. Ну ты, які анімер, 7 гадоў ведаеце, гэты Азару таксама вельмі кажа за сябе, што ён ахіренны быў, прабачце, прэм'ер-міністр. Ну, блин, ідуць они ў дупу, вось, хтосьці там ходзіць. Той, як і з моста Патона трамваю бралі, потым з набережнай шосе. Ну, за такое просто руки выварашваць трэба, прабачце. Ну, гэта людзі, якія зрабілі злачынства супраць горада, і на гэтым яшчэ і ганарацца, блин, што трамвай прыбралі. Ну, блин, як можна быць такім пешэрным у 21 стагоддзі? Блин, просто разарваць Кіеў на две паловы трамвайнай сістэмы, потым казаць, о, якія мы малайцы. Ну, вось добра, што метро будуюць, ужо 6 станцый, некалькі десяткаў лет. Вось. Они... Так. Про сабе крыху распавяду. Анхела, я крыху пазней адкажу на твоё пытанне. Про сабе. Нарадзіўся я ў Беларусі, у Рэчыцы, ў 1995 годзе. Усё дзяцінства цікавіўся гарадамі транспартам, усё юнацтва цікавіўся гарадамі транспартам. Былі іншыя цікавосткі, але цэнтральная цікавостка заўсёды была урбаністыка і транспарт. Я жыў у сям'і, якая належыць да таталітарнага культу сведкаў Яговы. Я даволі моцна верыў у гэты культ. Гадоў з 13
мне пачаліся сумневаць, і ўсё ў парадку, мабыць, мне навязваюць гэты культ, тому што тады мяне моцна прэсавалі ўсе, каму не попадзе там. А потым, пасля дэпрэсіі, якая была ў 15 год, я вырашыў, што ўсё гаўно ў маім жыцці ад таго, што я не хрысціўся як сведак Яговы. Сведкі Яговы хрэсцяцца тып не ў дзяцінстве, а тып па сваёй волі. Насамрэч, гэта эмацыйна-псіхалагічны ўплыў на чалавека, гэта прапаганда. І калі чалавек хрэсціцца, то пры выхадзе з секты, а так секта пабудавана, што твой кол размоў толькі ўнутры, таму што знаружы ўсе цябе смеюцца з табе, і секта кажа, што гэта свет сатаны і гэтак далей. Чалавек, сябры, знаёмыя, бацькі, сваякі часцей за ўсё тож там. Калі чалавек хрысціўся і потым хоча выйсці адтуль, то яго з ім ніхто больш не размаўляе з гэтай секты, чалавек апынаецца ў такой турме, хаця ён ходзіць па гораду. Вось я чамусьці хрысціўся. І я год таму пачаў ужо актыўна рабіць урбаністыку, рабіць каналы, артыкулы і гэтак далей. Калі я пераехаў у Мінск, я зразумеў, што ўсё тое, што я верыў у жыцці, гэта гаўно. Гэта шантаж, правакацыя і набор проста прапагандычных штампаў. І я пачаў удзельнічаць з рэвалюцыяй, знайшоў сяброў, знайшоў цудоўную каханую, якая зараз на стрыме. І калі мяне ўзялі амапаўцы 25-га, вы гэта ўжо ведаеце, пасля гэтага я выйшаў і секты, і з турмы адначасова, і потым з'ехаў з Беларусі, таму што быў далей пераслед, і зараз займаюся вось далей урбаністыкай. Вось кароткая гісторыя майго жыцця, калі хто спытаў. Так, глядзіце, далей. Слухай, а мова раскажаш пра архітэктурныя асаблівасці будынкаў сведкаў Яговы, пра тое, як будуецца залы царства, як сведкі закупілі частку Нью-Йорка, а потым пакінулі. Пра Нью-Йорк я калісьці на канале Фрома Міласці зраблю даволі вялікі ролік, таму што Нью-Йорк они крыху пашкодзілі сваімі будынкамі, а потым іх прадалі зяцю Трампа за вялікія грошы. Вось, і пабудавалі бескаштоўна сабе новы там райскі комплекс, таму што будаўнікі ў іх, они будаўнікам не плацяць, яны проста кормяць будаўнікоў, і я калісьці таксама будаваў бясплатна сведкам. Вось. Як лічыш, якую ветку метро лепш пабудаваць было? Не трэба было лепш будаваць веткі метро, трэба зараз сетка хуткасных трамваяў ці вылучаных сістэм аўтобусных з перасадачнай мадэлі. Так прыкарытнікі, тады, слухайце, лепш трамвай, але давайце думаць пра метро. Не будзе метро, не будзе проста, як там інакш правесці галіну метро, калі проста, фізічна метро доўга будуецца, на яе няма сродкаў, усё. Вся катастрофа моста Паттона, что рельсы, которые были вмонтированы необычно, не железнодорожной частью конструкции моста. Но мэр тупой сказал, что где-то получил. Так, конструкция моста Паттона довольно незвычайная, я гэта ведаю. Але гэта просто... Я не ведаю, як называць гэтых мэраў. Гэта не мэры, гэта просто дарвались нейкія паразіты да ўлады і ўсё. Зараз таксама мост Паттона рамантуюць і кажуць, што на яго ўжо можна вярнуць трамвай. Слухайце, мэра у Мінска няма, гэта спадар райсполкому, кіраўнік. Гэта нейкія кіраўнікі калгасаў, якіх там ракіруе Лукашенко, Мэр гэта калі у нас будзе гарадская дума ў Мінску, і калі будзе выбранасць мэра. Тады паглядзім. Вось калі мы пераможам і будзе нармальнае палітычнае жыццё, паверце мне, будзе цікава, будзе шмат мэраў, будзе шмат у каго браць в'ю, мы будзем ствараць павестку урбаністычную, і мэры будуць павінны ім і адпавядаць. Вось. Можа, паспрабуй знайсці блогераў про урбаністыку в тваім горадзе, зрабі сумеснае відэа. Адзін з блогераў про урбаністыку з майго гораду зараз з'ехаў, ён тут і жыў. Вось, хутка там ён зараз Украінай займаецца даволі добра.
Тут ёсць шмат людзей, якія цікавяцца гарадамі, тут ёсць нават кафедра па урбаністыкі, але я не ведаю польскай, прабачце. Не так добра ведаю, мне цяжка размаўляць прям так вольна, як па-беларускі. Таму, я думаю, крыху часу пройдзе, я хаця б да B1. Калі, таму што калі, мы дакладна перавожым, каганенькая, ты што? Вось. Яшчэ раз, як толькі я дасягну хоць на нейкага ўзроўню польскай, я пачну з меснай урбаннай тусоўкай супрацоўнічаць. Ну проста, разумееце, бывае у кожнага, як у мяне зараз, я перагарэў крыху. Вось. Слухайце, людзей ўсё больш глядзяць. Пішыце пытанні. Тут з Мінску Магдебургская. Ну, Магдебургскае права, оно ўжо ўвогуле вельмі федэралізавана, але зрабіць такую рэформу, как бы ў краіне, у сэнсе дэцэнтралізацыі гарадоў, ВОЕД, сапраўды. Проста яны, не пазбавіўшы бюджэту, далі гарадам грошы, проста каб яны карысталіся сваімі грошамі. Флагі яны не горшаць архітэктурай, гэта не рэклама, гэта не ашкленне балконаў і гэтак далей. Гэта нічога не горшыць архітэктуру. Ва ўсіх гарадах Еўропы людзі вывешваюць якія заўгодна флагі на свае вокны. Я не разумею сэнс прад'явы да архітэктуры наконт флагоў. Чым больш сцягоў, прабачце, флагоў, чым больш сцягоў, тым лепш. І ў новай цудоўнай Беларусі будучыні, ведаеце, якія хто хоча сцягі, тыя і вывешваюць. Нават чырвона-зялёныя хай вешаюць, ну іх будзе мала, гэтых людзей, але гэта іх права. Вось. Будуць ли влогі з Украіны? Ну я быў в Украіне, калі быў, тады ўсё здымаў. Адзінае, што я хачу яшчэ відэа дамантаваць пра кіеўскае метро, але я там даволі недакладна сняў. Калі гэта если? Але я кажу, калі пераможам, то есть калі, то бок когда. Так. Ёсць два сэнса. Так. Так, даже села смогли себе сделать велодорожки и стадионы. То бок, децэнтралізацыя ў Украіне. Калі грамадзяне актыўныя, не пасіўныя, ніфіга. Напрыклад, так? Калі грамадзяне не пасіўныя, а актыўныя ў добрым сэнсе, у грамадзянскам, вось, калі яны раюцца па сваім горадзе, глядзяць за ім, калі чыноўнікі таксама, калі яны ўсе супрацоўваюць, ёсць адваротная сувязь, то пры децэнтралізацыі, пры ўкраінскіх магчымасцях можна з гарадоў рабіць цукерку даволі прыгожую. Вось, па ўсім урбаністычным канонам і шмат якія гарады гэтым скарысталіся. Вось, секундачку. Кое-што хочу вам паказаць. Наконт удзела ў горадзе. Наконт удзела ў гарадскім жыцці. Так, что с мышкой? Секунду. То у меня мышки бывает бунтуюсь. Ну вось, глядзіце, зараз я вам кое-што покажу. Как вы бачили. Глядзіце, секунду. Вось. Вось такая реклама. Вароцлаў залежыць ад цябе. Гэта реклама ў маім горадзе.
дзе мэрыя проста прапагандуе удзел гаражан у адваротнай сувязі ўлада горада і гаражане, каб людзі рабілі прапановы па гарадскому развіццю. Гэта даволі цудоўна. То бок у нас нашым рэжымам робіцца ўсё, каб вы мелі як можна большую абыякавасць да свайго горада, каб вы гэтым разумным калгаснікам не перашкаджалі весці горад. Бачыце, там у рэкламе люстэрка. Вроцлаў залежыць ад цябе і люстэрка. Вы на прыпынку бачыце сабе, разумееце, што ад вас залежыць будучыня гарадоў. Вось. Гэта проста цудоўна. І калі мы пераможам, і калі мы зможам захаваць нармальную дэмакратычную ўладу, калі будзе выбарнасць мэраў, калі будзе шматпартыйная сістэма, калі будзе парламенцка-прэзідэнцкая краіна, у нас будуць улады падштурхоўваць звычайных гаражан, нават якія раней не думалі, што так можна, удзельнічаць у жыцці горада. Нават тады людзям будзе вельмі цікавая урбаністыка. Ім будзе цікавей, як лепш гарада рабіць. І мы будзем гэта падштурхоўваць знізу, гэтую цікавасць. А зараз проста ўсё ў бетоне. Зараз проста Мінск і ўвогуле развіццё гарадское, калі вось гэта весь развал з Савецкага Саюза у нас забудавалі пліткай і абфарбавалі дамы, то ўсе ездзілі па Беларусі, там з Украіны, з Расіі, у вас як прыгожа. А зараз ужо ўсё, тады абфарбавалі і ўсё. Гэта проста вайсковая частка, якую там салдаты навялі парадак, так званы. А насамрэч, жыццё гарадоў, развіццё гарадоў і іх прыгажосць гэта іншае. І вось ва Вроцлаве шмат разбітых дарог, хоць шмат і сучасных. Шмат, напрыклад, нейкіх дамоў непафарбаванымі фасадамі, старымі фасадамі, абвальваючымся. Але гэта жывы, развіваючыся, цудоўны, вельмі сучасны горад. Вось. То бок, гэта магчыма толькі пры нармальнай сістэме, дзе людзі хочуць удзельнічаць у сваім горадзе. З іншымі блогамерамі в Беларусі, з якім-небудзь рады зрабіць. Слухайце, я магу шмат чаго рабіць, але трэба неяк рабіць па тэме, неяк паступова. Таму што падкасты, я запрашаю на стрымы нейкіх вядомых людзей ці людзей, якія у тэме. Вось. У падкастах і ў навінах я таксама удзельнічаў, шмат каму в'ю даваў за апошнія паўгода. Ці ёсць тэрмін, пасля якога я магу вярнуцца? Я не ведаю. Калі шчыра, я хочу вярнуцца, калі ў мяне будзе багаж рэсурсаў, ведаў і магчымасці ў Беларусі сапраўды ўсплываць на гарадское жыццё. Так. Мне таксама здаецца, што гэта сілуэт Сабяніна. Нешта ў гэтым ёсць, гэта нейкі загавар. Як добра змяніўся Вроцлаў за апошнія 10 гадоў. Даволі добры эксперымент. Слухайце, я не хочу, каб беларуская вытворчасць аўтобусаў знікла. Першае. Другое, беларускую вытворчасць тэхнікі, гэта прадпрыемства трэба рэфармаваць. Але без проста таго, каб прадаць КамАЗу ці камусь. Але зараз усё, што горшыць рэжыму, добра, таму што МАЗ гэта дзяржаўнае прадпрыемства, якое таксама займаецца вытворчасцю тых жа аўтазакаў і гэтак далей. Ось. Слухайце, як спачаць? Прыкладна зразумець сваю галіну, так, нішу. Прыкладна зразумець, што хочаш распавядаць. І каб у цябе не проста была ідэя на 1 ці 2 поста, каб у цябе было нейкае разуменне вытворчага працэсу відэаролікаў ці тэкстаў, і ты каб іх рабіў наперад рэгулярна,
Вось. Ну, я не ведаю як. Просто, ну, як зарэгістравацца на сайтах, думаю, ты ведаеш. Як здымаць відэа, ну, у сэнсе проста, каб галоўнае, каб у табе было што распавесці, каб гэта была нейкая ніша, якая не занята іншымі, такая даволі своеобразная, свая фішачка, так? Ну, плюс, каб ты разумеў, каб у табе было пастаўлена на рэйкі ўжо праца. То ты, каб трамвай рабіў ролікі, як трамвай робіць новыя маршруты. Ось. Так. Я, дарэчы, ну так, бачыце, мэр Львова даволі дакладна сказаў, што заградзіцельных бар'ераў няма. То бок Беларусі хоць хто бы не купіў не МАЗ, ці не БКМ, а іншы, хоць адзін аўтапарк, на заўтра дырэктара бы ўжо пасадзілі, вось, і закупілі б МАЗы. І нават калі няма грошай у горада, яны застаўляюць набываць новыя МАЗы гораду, ну, каб не спынялася прамысловасць. Гэта савок, гэта сраны паганы савок. І МАЗ з-за гэтага, з-за таго, што ў яго ёсць штучны рынак Беларусі, усе гарады Беларусі штучны рынак МАЗа, штучны рынак БКМ, яны забіваюць велізарнейшы болт на якасць. То бок даволі добра робіцца транспарт, спраектаваны добры транспарт, але некаторае, ну, тое, што ідзе, напрыклад, на ўнутраны рынок, то ўвогуле робіцца неякасна, а ва ўкраіну, у Расію ці ў развяз, нават у Польшчы ёсць МАЗы у некаторых гарадах. Яны робяць так, ведаеце, там нейкія добрыя змены падбіраюць, але таксама не вельмі добра, і там ёсць шмат канструктыўных моментаў, якія проста памылкі ідуць з пакалення з пакалення, з першага МАЗа пакалення да трэцяга. Таму што штучны рынак не дае развіцця гэтаму прадпрыемству. Таму, калі у нас будзе нармальны рэжым знікне, тады хай набываюць. Я раней прапагандаваў усім МАЗы. Я аматар МАЗаў, насамрэч, я аматар іх дызайнерскага бюро, і я даволі даўно сачу за імі, там, за гісторыяй гэтага брэнда ввогуле аўтамабільнага. Хто ведае МАЗ-перестройка, напрыклад, там. Вось. Але калі зараз яны ўжо сапраўды гэта рэжымны аб'ект, сапраўды рэжым ужо фашысцкі, чаму набываць у яго МАЗы? Ну, не ведаю. І у дзейнічай улады, у гэтых акупантах, у іх склаўся культ, ведаеце, карга-культ, што гэта такое? Калі з самалётаў, ну, людзі пакланяюцца самалётам, гэта племена. Вось, ствараюць сабе мадэлькі самалётаў, то заўсёды прапаганда Лукашэнкі, яна базіруецца на вось аўтобусе МАЗ, таму што ён сучасны, тып якога ўсім свеце на камбайне Гомсельмаш і на Белазе. Яны, калі мітынгі былі тып пролукашэнкаўскія, яны прям выкатывалі на плошчы гэтыя свае Белазы. Проста тут за каштоўнасці, за дэмакратыю, за выбарную сістэму людзі выходзяць, за адсутствие гвалта. А што бере Лукашенко, ён выкатвае свае гэтыя машынкі. Як дзіцё, разумееце? І для яго МАЗ, вось гэты, славянскі базар, гэта дзе Баскаў пяе, ведаеце? Для яго гэта нейкія святыні. То есть ён як чалавек крыху, ну сапраўды, первабытна яго вера ў гэта ўсё, культ гэтага ўсяго. Яго гэта святыні. І добра, што людзі не набываюць у такіх вось прадпрыемствах, якія проста ні для чаго не існуюць апошнім часам, як для яго асалоды. Яму падабаюцца ў гэтыя аўтазакі, ўсё. Кажа, якая ў нас тэхніка, і яна даволі тып робіць все тэхнічна. Побаку на жыцці людзей, на то, што там людзей забіваюць, вось зато МАЗы прыгожыя. Ну, блин. Слухайце, у нас шмат ёсць праблем у Вроцлаве, але
Ну, навошта я здыму і будуць глядзець толькі беларусы Врослава ці там украінцы Врослава, хаця іх даволі шмат. Я наадварот ну, тут паказваю добрыя бакі архітэктуры ці градабудаўніцтва, каб нам потым пераймаць лепшае. Вось. А мясцовыя праблемы, ну, блін. Пакуль што не. Калі я ну, польскую буду вывучаць даволі добра, то я буду удзельнічаць у нейкіх гарадскіх суполках і таксама удзельнічаць на горад. Але зараз я наадварот паказваю, што тут добра. Ну, тут будзе добрага даволі больш, чым дрэннага. Наконт сваіх фішачак, слухай, ну, даволі большая канкурэнцыя, але можна прыдумаць нейкія свае рэчы, свае проста фірменныя нейкія фразачкі, свае фірменныя агляды. Ну, блін. Я не ведаю, што за прыемны ўсім бок. Ёсць прадпрыемствы, якія рэжымныя. Вось і ўсё. А яны рэжымныя, я не ведаю, МАЗ не вельмі выступаў супраць. МЗКТ ладна яшчэ. Вось. МАЗ такое. Я не лічу, што зараз трэба падтрымліваць. Трэба паскорыць змены. Вось гэта будзе больш лепш для краіны, чым прыкармліванне рэжыму. Вось і ўсё. Вось. Мне яшчэ глядзіць 8 чалавек, але я ўжо лічу, што трэба закругляцца. Пішыце апошнія 2 там ці колькі каментароў, я адкажу і будзем развітвацца. Дарагія спадары і спадарыні. У Киеве нават больше урбаністаў, чым ты напісаў. Я на большую частку падпісан, чым ты пішаш. Але я табе кажу, ёсць розныя, ну, блін, проста даволі на велізарны горад Кіеў, які велізарнейшы горад, маць гарадоў рускіх. Ну, прабачце, я жартую. Ну, карацей, гэта сталіца славянскага свету, я лічу. Вось, Кіеў. Тому што Масква гэта ўжо іншая, ды і ввогуле, как бы, ну, Кіеў гэта вельмі велізарны, вялікі горад проста. Горад, ну, я не ведаю, якімі эпітетамі яго казаць яшчэ, таму што я там быў, адчуваецца проста мозг горада, і горад вялікі. Шмат чаго я здымаць, шмат. Просто, ну, блін, там не 1, і не 2, і не 10 урбаністаў павінны быць. Не павінны быць ініцыятывы, павінны быць суполкі, якія не проста яшчэ здымаць, дзе можна практычным урбанізмам занімацца, дзе можна сапраўды прам усплываць, ну, каб рабіць ціск на ўлады. Вось. То бок я з суполкай з некалькіх чалавек рабіў надвор'е ва ўсім сваім горадзе на 60 000 насельніцтва. А калі 100 ці 200 урбаністаў будзе, якія могуць, ну, не абыякавых чалавека, якія могуць у выпадку чаго ісці, напрыклад, і там збіраць подпісы, там рабіць нейкую кампанію, там і гэтак далей. Ну, блін. У дэмакратычнай краіне гэта ўсё даволі лягчэй. Лягчэй змагацца, лягчэй рабіць нават мітынгі супраць нейкіх забудоў ці што. Чаму гэта часцей за ўсё не робіцца, я не разумею. Вось. Глядзі, можаш там, не ведаю, урбаністы Пазняков, например, ладно, я жартую. Людзей толькі больш прыходзіць. Я ўжо пра ўсё сказаў.
Ну вось. А мы сабралі у 60-тысячным горадзе у мікрараёне невялікшага горада сабралі 500 подпісаў супраць забудовы фізічна. Ну вось, просто трэба. А ты жывеш на Пазняках, а я пажартаваў так. Ну вось урбаніст Пазняков. Это будзе даволі смешна гучаць, але ты можаш, глядзі, на сваіх памылках нейкіх, ой, не на сваіх, а паказваць памылкі будаўнічых Пазнякоў, пра іх распавядаць, ці ввогуле пра гісторыю падобных мікрараёнаў вось рабіць. І гэта гучная назва даволі, урбаніст Пазнякоў. Вось. Таму што пра Пазнякі ведаюць усе. Я не ведаю людзей не з Кіева, не з Украіны, якія не ведаюць пра Пазнякі ці там Траешчыну ці пра штосьці такое. Ось. Добра, сябры, я вельмі рад з вамі быў паразмаўляць. Проста цікава, людзі заходзяць, глядзяць, але маўчаць. Гэты фармат стрыма, ён размоўны сёння. Не саромцесь пісаць, таму што піша некалькі чалавек толькі, а глядзіць 12. Я разумею? Ну, канешне, гэта не проста градабудаўнічая памылка, гэта... Ой... Это градабудаўнічнае злачынства. Вось, то, што пабудованы Пазнякі. І такіх Пазнякоў па ўсяму былому Савецкаму Саюзу, па Расіі і гэтак далей. Да фігішча. Там контента на 10 гадоў. Ну вось, бачыш, а ты казаў, нішы не можаш знайсці. Вось я табе натхніў. Цяпер будзеш рабіць пра урбаністыку Пазнякоў. Я нават падпішуся. Напішы мне неяк у каментары, калі створыш канал пра урбаністыку Пазнякоў. І вам добрага вечара. Добра, давайте тады ўжо закругляцца. Вы былі на канале Беларускі урбаніст. Подписывайтесь на канал Фрома Мелас. Калі вам цікава ввогуле тоталітарныя культы, секты, вось, іх разаблачэнне. Я вельмі рад, што я з вами сёння паразмаўляў, даволі шчыра, даволі эмацыйна, даволі жыва, па-чалавечы. Буду старацца штосьці рабіць для вас. Усяго найлепшага. А што печальна? Артём Соколовский. Добра. Калі ведаеш, што печальна, то пішы мне там світер ці куды. Ці ў Тэлеграм. Все, будем развітвацца. Всем до побачення. Добрага настрою. Перамогі нам. Пазнякі расширяются. Ну, это трэш, конечно. Вось. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыві вечна.